Названы імёны пераможцаў абласнога этапу конкурсу «Жанчына года 2020». У спісе ўганараваных 8 прадстаўніц прынёмання ў намінацыях «Мацярынская слава», «Гаспадыня сяла», «Паспяховы кіраўнік», «Ратуючы жыцці» і іншыя. Адзначэнне пераможцаў прайшло на сцэне абласной філармоніі ў рамках урачыстай цырымоніі, якая сабрала лепшых прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва. Сегодня наши женщины являются политиками, они управляют банками, школами, больницами. Они сегодня готовы принимать решения на уровне парламента. Они сегодня представляют Республику Беларусь на международных аренах, соревнованиях, добывают для нас славное имя Родины. И мы с благодарностью следим за всеми победами. У тым, што прадстаўніцы прыгожай паловы здольны на вялікія ўчынкі ва ўсіх сферах, не застаецца ніякіх сумненняў. Таму з года ў год колькасць намінантаў абласнога конкурсу «Жанчына года» павялічваецца, роўна як і з'яўляюцца ўсё новыя імёны, вартыя ўганаравання на высокім узроўні. Адна з такіх – Наталля Малышка, галоўны ўрач абласной інфекційнай бальніцы, якая разам з калектывам стаіць на варце здароўя беларусаў і на перадавой у барацьбе з ковід. Мы, женщины, должны вроде бы спешить домой, в семьи, к детям, к своим близким, но особенно последний год мы это оставляем. Немножко даже родные, наверное, и обижаются на нас, но мы, я считаю, делаем большое дело и помогаем людям в этом нелегком году поправляться, выздоравливать и жить и радоваться.